Панядзелак 23 снежня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў з галоўнымі падзеямі дня станам на 15-ю гадзіну. У студыі працуе Александр Баразенко, і мы пачынаем. Дыктатар і ягоныя спойлеры. Лукашэнкаўская ЦВК падвяла вынікі збору подпісаў за вылучэнне кандыдатаў на так званыя выбары прэзідэнта і раздала пасведчанні кандыдатаў. Бар'ер 100 тысяч подпісаў пераадолелі 5 асобаў. Лукашэнку ў яго ЦВК намалявалі больш за 2,5 мільёны подпісаў. Другую і трэцюю пазіцыю аддалі Олегу Гайдукевічу і Сергею Сыранкову 134 і 125 тысячаў. Замыкаюць рэйтынг перадвыбарчага шапіто Ганна Канапацкая і Александр Хіжняк. Таксама на сённяшнім паседжанні кандыдаты вылучылі сваіх прадстаўнікоў у ЦВК, а камісія зацвердзіла выгляд і тэкст выбарчага бюлетэня. Амаль 150 тысячаў рублёў патрабуе дзяржава з вернікаў чырвонага касцёлу. Пра памер доўгу парафіі святых Сымона і Алены апавёў напярэдадні падчас святой імшы пробаш Франц Русь, паведамляе сайт katolik.life. Святар не ўдакладніў, за што менавіта вернікі вінныя 148 тысячаў рублёў дзяржаўнаму прадпрыемству «Спадчына». Адзначаецца, што выплата гэтай сумы адна з умоваў, каб парафію зноў пусцілі ў чырвоны касцёл. Франц Русь адзначыў, што доўг дастаўся яму разам з парафіяй. Яго давядзецца выплочваць, аднак парафія не мае сродкаў, яе рахункі арыштаваныя. У 2020 годзе з прыхаджанаў парафіі дзяржава ўжо патрабавала 156 тысяч рублёў. Суму абумоўлялі амартызацыяй святыні і падаткамі за карыстанне зямлёю. Саманадзейнасць за стырном каштавала жыцця. У аварыі ў Іванаўскім раёне загінуў малады кіроўца. Раніцую нядзелі на дарозе каля вёскі Шчакоцк 20гадовы мужчына за стырном «Інфініці» пайшоў на абгон і на сустрэчнай паласе сутыкнуўся з «Ауді». За стырном другога аўта быў 45гадовы мужчына. У выніку аварыі малады кіроўца загінуў на месцы. Ягоная 16гадовая пасажырка і кіроўца «Ауді» шпіталізаваныя. Каб заставацца ў курсе падзеяў, сачыце за Белсатам у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану выбачце QR-код, наведзіце на яго камеру вашага смартфона ды пераходзьце па спасылцы. Падпісвайцеся на наш Тэлеграм-канал, калі для вас гэта бяспечна. Больш за 70 ударных беспілотнікаў запусціла Расія за сотні па тэрыторыі Украіны. Паветраная трывога ў некаторых рэгіёнах гучала 12 гадзінаў. Як паведамляюць у сілах абароны Украіны, збіць удалося 47 дронаў. Астатнія былі страчаныя лакацыйна. Тым часам галоўнае ўпраўленне выведкі Украіны паведаміла пра знішчэнне ў пажары на тэрыторыі эканамічнай зоны Алабуга ў Татарстане складу з дэталямі дронаў камікадзе тыпу «Шахет». Там захоўваліся фюзеляжы для 65 такіх беспілотнікаў, а таксама рухавікі, цеплавізійныя і навігацыйныя сістэмы для дронаў. Калі менавіта адбыўся пажар і што сталася яго прычынаю, ва ўкраінскім ведамстве не паведамілі. Расійскі бок таксама інфармацыі не каментаваў. Страты на больш як 1000 чалавек і новыя байцы для так званых мясных штурмаў. КНДР збіраецца скіраваць на дапамогу Расіі ў агрэсіі супраць Украіны новыя групы жаўнераў і значна павялічыць пастаўкі боепрыпасаў. Пра гэта паведамляюць медыі Паўднёвай Карэі са спасылкаю на выведку краіны. Пхеньян значна павысіў вытворчасць зброі ў краіне, у тым ліку ударных беспілотнікаў. Пра гэта паведамляе выданне Wall Street Journal, якое апублікавала спадарожнікавыя здымкі мяжы Расіі і Паўночнай Карэі. Паведамляецца, што плынь вагонаў, якая праходзіць праз мяжу, сёлета дасягнула рэкордных паказнікаў. Еўрапейскія госці для гаспадара Крамля. Прэм'ер-міністр Славаччыны Роберт Фіца правёў у Маскве перамовы з Уладзімірам Пуціным і назваў гэта, цытата, «адказам украінскаму прэзідэнту». У сваіх сацыяльных сетках Фіца напісаў, што асноўную тэму перамоваў сталіся пастаўкі расейскага газу. Раней украінскі прэзідэнт Уладзімір Зеленскі заявіў, што Украіна не мае намеру працягваць кантракту аб транзіце расейскага блакітнага паліва праз сваю тэрыторыю. Са словаў Фіца, з Пуціным яны таксама абмеркавалі сітуацыю на вайне і варыянты яе спынення. Калядная казка з асаблівым каларытам і неймаверным антуражы. У Венецыі адбылася 12-я рэгата Санта-Клаусаў. 25 калядных чараўнікоў змянілі сані на традыцыйныя венецыянскія гандолы і праплылі па каналах знакамітага гораду на вадзе.
І ў мяне на гэтым усё. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі і аналітыкаю распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Я ж на гэтым з вами развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.